Нашаму грамадству. Нам вельмі істотна нашаму грамадству ясна і выразна разумець, у чым сутнасць канфлікта. Бо калі разумець так, як некаторымі разумеецца цяпер, што сутнасць грамадскага канфлікта паміж дэмакратыяй і дыктатурай, то гэта будзе памылка. Таму што гэта не ёсць унутраны канфлікт. Гэта дыктатура устаноўлена Масквой. І гэта не мае словы, это словы Лукашэнкі. Ён неаднаразова казаў, што ён дасягнуў улады толькі дзякуючы КГБ. Упершыню это ён сказаў у 97 годзе на сходзе ў клубе Дзяржынскага, это клуб КГБ, і дзякуючы Расіі. І это правда. І праз Лукашэнку Расія праводзіць сваю палітыку на Беларусі, якую яна праводзіць ужо 200 гадоў. Это палітыка акупацыі, вынішчэння беларускай культуры, русіфікацыя і забрання тэрыторыі пад Расію. І ў пуцінскай Расіі гэтая палітыка выразілася брутальна, так, як лодка утонула. Вы ведаеце, калі Пуціна спыталі, што здарылася з Курскам, ён сказал: «Она утонула». Так вот, выразілася брутальна: «Далучайцеся до нас шестью областями. Мухи отдельно, котлеты отдельно». Вы это памятаеце. Гэта людзі, якія выйшлі з КГБ, яны ніколі не займаліся палітыкай. Яны умелі толькі кантраляваць і душыць. І іхная лексіка на ўзроўні Пуціна. Так вот, лексіка эта нам добра вядомая. Яны не скрываюць, што яны хочуць заняць нашу тэрыторыю і уключыць Беларусь у склад Расіі. Ну што ясней можна сказаць? Якія могуць дыскусіі быць? Якія могуць быць сумненні, калі унутры Беларусі рэжым знішчае ўсё, пачынаючы ад школы беларускай і канчаючы падручнікамі? Першае, што зрабілі, это спалілі беларускія падручнікі. Цяпер разбураецца беларуская культура, беларускія гарады, беларускія помнікі, прытым метадычна і на дастаткова абгрунтаванай навуковай аснове вынішчэння. Так вот, мы павінны ясна усведамляць, што канфлікт на Беларусі – это канфлікт паміж беларускім народам, паміж беларускай нацыяй за існаванне з Расійскай імперіяй. Расійская палітыка ёсць палітыка імперская. І яна не мяняецца. У 19 стагоддзі это быў царская палітыка, у 20 стагоддзі это быў рускі бальшавізм, а цяпер мы маем справу з кагебізмам. Упершыню, відаць, у сусветнай гісторыі, у таталітарнай краіне, якая валодае атамнай зброяй, да ўлады прыйшлі спецслужбы, Камітэт дзяржбяспекі. Тыя спецслужбы, якія займаліся генацыдам насельніцтва, і якія знішчылі мільёны людзей. Яны захапілі ў Расіі абсалютную ўладу шляхам дэмакратычных працэдур. Улада абсалютная. Тут была размова пра Мядзведзева, што там асоба. Да Мядзведзеў яшчэ не быў прэзідэнтам, ужо ён быў прызначаны. Усё было зразумела. Не мае значэння, адкуль ён прыйшоў, быў ён у КГБ ці не быў ён КГБ. Это не ёсць самастойны палітык. Тая палітыка і тая сістэма ўлады, якая ёсць у Расіі, это карпаратыўная дыктатура КГБ. Это карпаратыўная ўлада. КГБ ператварылася ў суперпартыю, якая валодае абсалютнай уладай, пачынаючы ад прэзідэнцкай, валодае абсалютным кантролем над грамадствам, пачынаючы ад эканомікі, культуры, інфармацыі і фінансаў і канчаючы крымінальным светам. Крымінальны свет полностью кантралюецца КГБ. Ні аднаго кілера не злавілі, а ў Маскве кожны дзень забіваюць два чалавекі. Статыстыка. Зараз не трэба калючого дроту, не трэба ГУЛАГу. Не трэба Вышынскага і рабіць працэсы паказныя. Ёсць кілеры. І нікога не находзяць. А Ганна Паліткоўская знікае. Такая, та, якая пагражала словам рэжыму, які ўсталяваўся ў Расіі. Вось то, што адбылося ў Расіі, гэта з'ява новая для еўрапейскай палітыкі. І мы бачым, што Еўропа, еўрапейская палітыка не зарыентавалася ў гэтай сітуацыі. Як толькі прыйшоў Пуцін, усе, пачынаючы ад Тоні Блэра і канчаючы Бушам, паехалі да Пуціна засведчыць сваю, ну, калі не прыхільнасць, то сваю дыпламатычную, так сказаць, пазіцыю. Але для нас, для людзей, якія стагоддзямі змагаліся з гэтым рэжымам, это было абсалютна ясна, што адбылося. І вось гэта з'ява вельмі істотная для еўрапейскай палітыкі — зразумець, што адбылося ў Расіі. Еўропа пражыла ў 30-х годах нешта аналагічнае, калі на вачах вырастаў як ядавіты грыб фашызм. І не маглі зразумець, што гэта адбываецца. Яны заігрывалі, яны старалі задобрыць этого фюрера. І калі Чэмберлен прыехаў, вярнуўся ў Лондон, сказаў: «Я прывёз мир». Тады, калі прадалі Чэхаславакію. Он сказал, что я привез вам мир. Пра што гэта сведчыць? Сведчыць то, што гістарычны вопыт не ўсвайваецца. Тое самае адбываецца зараз у Расіі. Суперпартыя КГБ праводзіць сваю палітыку, палітыку вынішчэння, палітыку мафіозную, палітыку войнаў, это Каўказ, это локальныя войны. Але ёсць яшчэ другая вайна, якую толькі недавно зразумелі на Захадзе, не поўнасцю, это пасля таго, калі быў знішчаны чалавек палоніем 210. Толькі тады пачыналі разумець, што тэрарызм, які развіваецца па ўсім свеце, ён мае карэнь, ён мае прычыны, ён мае кіраўніцтва і кадры, падрыхтованыя там, яшчэ пры таварышчу Андропаве. Толькі цяпер пачалі это разумець. Тое, што мы маем на Беларусі, гэта вузел гэтых супярэчнасцяў. На Беларусі ідзе барацьба не толькі за беларускую нацыю, за культуру, ідзе барацьба за Еўропу. Вось у чым праблема. І праблема ў тым, што ў Еўропе, на жаль, у заходняй Еўропе, гэтага шмат, ну, не разумеюць. Ім цяжка зразумець. І я гэта з поўнай адказнасцю кажу, бо я не ў Беларусі жыву. Я жыву тут, і ў Амерыцы, я спатыкаюся з гэтымі людзьмі. Яны шчыра гэта не разумеюць. Пытанне яшчэ з культурай беларускай — это другое, там ёсць інтарэс. Яшчэ мы не знаем, разумеюць яны, калі рабілі беларускае радыё і аддалі канцэсію для Deutsche Welle. Ці робіцца гэта спецыяльна, бо ёсць яшчэ свае інтарэсы. Это пытанне праблемнае. Але я лічу, што мы, у першую чаргу мы, беларусы, павінны разумець, што ў нас адбываецца і хто ёсць, хто прадстаўляе найбольшую пагрозу нам, як нацыі, дэмакратыі і Еўропе. Калі мы гэтага не будзем разумець, а будзем змагацца з Лукашэнкам, то у лепшым выпадку мы можам перамагчы Лукашэнку. А што будзе потым? Вот вам задача, я кажу, домашнее задание. Вот прааналізуйце ў гэтай сітуацыі, што будзе потым. Гэты рэжым падрыхтаваў усё, каб потым было тое, а яшчэ і горай. Падрыхтавана ўсё. І вот гэтыя праблемы, я іх не вырашаю, просто я канчаю. Я хацеў, ну, на пытанне Сергея паставіць гэтыя пытанні, паказаць, якая ёсць сітуацыя і, выкарыстоўваючы момент, звярнуцца да спадара Румла, да нашых чэшскіх сяброў. Нам вельмі абходзіць, каб, маючы магчымасць быць у Страсбурга ў развязе, каб нашыя сябры дапамаглі нашым еўрапейскім калегам-дэмакратам зразумець, што адбываецца ў Беларусі, што адбываецца ў Расіі. Каб не было позна, як некалі было позна ў 30-е гады, калі да ўлады прыйшоў фюрер. Гэта вельмі істотна, бо калі Беларусь страціць незалежнасць, і калі рускія ракеты, гэбісцкія ракеты будуць стаяць каля Буга, тады будзе зусім другая размова і пра Балтыйскі газаправод, і пра ўсю сітуацыю. Там зусім будзе по-другому весціся гаворка. Это вельмі небяспечная з'ява. І я б прасіў нашых чэшскіх сяброў, ну, прыняць пад увагу, што нам вельмі залежыць, каб гэта інфармацыя была прэсэнсаваная на Захадзе. Тое, што адбываецца на Беларусі з культурай, з дэмакратыяй і з адносінамі з Расіяй. Дзякую.